Чаго можна чакаць ад сучаснай Нямецчыны? Як змянілася палітыка гэтай краіны пасля маштабнага расійскага ўварвання ва ўкраіну ў 22-м годзе? Ці ёсць сярод нямецкіх палітыкаў згода пра тое, як весці справы з Беларусю? Пра гэта мы пагутарым у падкасце «Куды коціцца свет». З вами Алексей Знаткевич. Куды коціцца свет? І наша госця – супрацоўніца нямецкага фонду Маршала Марына Рахлей. Марына доўга жыве ў Нямецчыны, яна не лічыць сябе спецыялісткай па гэтай краіне, яна займаецца і іншымі сферамі, але тым не менш яна ведае шмат пра гэтую краіну. Марына, добры дзень. Добрый дзень. Пасля таго, як Расія пачала маштабную вайну ва ўкраіне, казалі, што Нямецчына моцна памяняла як сваю палітыку, гэтак і моцна памянялася грамадская думка. Ці можна сказаць, што у Нямецчыне цяпер ужо ёсць нейкая новая стратэгія адносна Расіі і адносна нашага рэгіёну ўсходняй Еўропы? Я б, можа, не казала пра то, што з'явілася нейкая стратэгія, але жыццё ў заходняй Еўропе змянілася у лютым 22-го года. Гэта вайна змяніла бачанне еўрапейцамі і немцамі, напэўна ж, на тое, як яны жылі да таго, і што жыццё не можа працягвацца так, як яно было да таго. Што трэба з улікам таго, што іх бяспека забяспечваецца амерыканцамі, еўрапейцам і немцам трэба звярнуць вельмі пільную увагу на тое, як у выпадку, калі амерыканцы гэтага больш не робяць, яны будуць забяспечваць сваю бяспеку самі. Гэта па-першае. Па-другое, канешне, тое, што гэтая вайна, яна па часе, па гэтаму чынніку таксама супала з наступствамі ковіда і локдауна, які быў і Еўропе, у Германіі быў доўгі локдаун і сур'ёзны локдаун. Адбываецца радыкалізацыя грамадства і палярызацыя і некалькі вельмі сур'ёзных трендаў, якія мы бачым увогуле не толькі ў Германіі, але і ў іншых краінах. Зараз напад на прэм'ер-міністра Славакіі. У Германіі зараз адбываюцца напады на палітыкаў, якія сустракаюцца з выбарцамі перад выбарамі ў Еўрапарламент. Вельмі жорсткая рыторыка. Таму вельмі складана казаць, што гэта толькі вайна ва ўкраіне, якая змяніла нямецкае грамадства. Гэта усяму гэтаму некалькі прычын. А ці атрымалася у нямецкіх палітыкаў зрабіць эфектыўныя крокі, каб зменшыць сваю залежнасць ад паставак расійскіх энерганосьбітаў? Атрымалася. Нават нягледзячы на тое, што рынак глобальны, тое, што немцы звярнуліся да краін, якія таксама, можа, не самыя дэмакратычныя краіны ў свеце. Але па афіцыйным лічбам, калі у студзені 22-го года расійскія энерганосьбіты складалі траціну ад агульнай лічбы ў Германіі, праз год у студзені 23-го гэта было ўжо нават не 1%, а 0,1%. Нафты, якая ішла з газа, які ішоў з Расіі. Але апошнім часам былі публікацыі пра тое, што, напрыклад, нафтапрадукты, якія ў 4 разы павялічыліся з пастаўкі, якія павялічыліся з Індыі, што гэта, напэўна, таксама расійская нафта, якая была перапрацаваная і зараз такім чынам трапляе на нямецкі рынок. Казалі і пра турэцкія таксама нафтапрадукты, якія трапляюць нібыта пад выглядам турэцкіх, але яны змешаныя в асноўным на аснове расійскіх нафтапрадуктаў. Ну, гэта глобальны рынок, тут нічога ж не спыніш сёння на заўтра. Ці можна сказаць, што яшчэ магчымае вяртанне да сітуацыі да 22-го году, да маштабнай вайны, калі Расія разглядалася як сур'ёзны эканамічны партнер? Ну, ведаеце, Расія ніколі ў Германіі ніхто не бачыў як сур'ёзны эканамічны партнёр. Мне, дарэчы, здавалася, што тавараабарот паміж Германіяй і Расіяй быў на ўзроўні Чэхіі.
якою ви зараз са мною размаўляеце. Я паглядзела лічбы, да, ковідныя лічбы, да, усіх гэтых ператрусаў на ўсіх магчымых рынках. І нават атрымалася, што тавараабарот паміж Германіяй і Расіяй ў 2 разы меншы быў за Чэхію. То бок, я выбачаюся, Марина, але калі говорыце пра таваразварот, ён улічвае нафтапрадукты і газ? Ці гэта менавіта тавары? Гэта менавіта тавары. Все ж таки, я думаю, што асноўны гандаль ішоў энерганосьбітамі і ў адзін бок. Так, канешне, але калі казаць пра эканоміку агулам, Расія не эканамічны партнёр для Германіі, ніколі ім не была. Тут іншая гісторыя, якую я не вельмі разумею, таму што я і не немка, і не расіянка. У немцаў і ў расіян нейкія, я не ведаю, кармічныя стасункі. Яшчэ з 18 стагоддзя гэтыя две нацыі лічаць сабе у нечым падобнымі. Што яны абраныя, ёсць нейкі асаблівы шлях, які наканаваны Германіяй, які наканаваны Расіяй. І гэта руская душа і руская літаратура у немцаў вельмі асаблівае стаўленне да Расіі. Яго трэба ўлічваць, калі мы кажам пра тое, як немцы сёння ставяцца да Расіі, ці гэта ў эканамічным плане, ці нават да страны агрэсара, якая ваюе ва Ўкраіне. А калі вы гаворыце вось пра гэтае асаблівае стаўленне, пра нейкую кармічную сувязь і пра немцаў, вы са свайго асабістага досведу камунікацыі з немцамі з гэтым сутыкаліся, і якія гэта былі людзі, з якіх слаёў грамадства, так бы мовіць, гэта залежыць ад таго, чалавек больш адукаваны, менш адукаваны, можа быць, это толькі сярод палітычнай эліты, ці сярод звычайных немцаў таксама ёсць асаблівае стаўленне да Расіі? Я б казала пра тое, што гэта вельмі шырокія слаі нямецкія. Таму што калі гэта, можа, не самыя адукаваныя людзі, ці гэта жыхары ўсходніх рэгіёнаў Германіі, ці гэта вельмі добра адукаваныя людзі, якія чыталі, не ведаю, Бердяева, і расійскіх філосафаў, ці захапляюцца расійскай літаратурай. То бок яны тыя, хто кажа, што гэта можа і дрэнна, гэта можа не пасуе, і тут яны не разумеюць, але ж культура, але ж літаратура, але філасофія. Вы гаворыце пра стаўленне ў грамадстве, але раней казалі яшчэ пра такі падыход нямецкіх палітыкаў, што яны глядзяць на ўсе краіны ўсходняй Еўропы як на нейкі буфер паміж сапраўды сур'ёзнымі гульцамі. Вось Нямецчына ёсць, вось ёсць Расія, а паміж імі штосьці такое нявызначанае. Ці гэты падыход все ж такі памяняўся пасля вайны? У палітычным плане так. Можна казаць пра тое, што немцы бачылі, што ёсць не толькі такая незалежная краіна, як Украіна, але ў Украіны ёсць свая гісторыя, свая культура і свая мова, і што людзі адрозніваюцца, што украінцы гэта не рускія, і рускія гэта не украінцы. І ў палітычным плане здаецца, што Беларусь была адкрытая ў 20-м годзе, і ў 22-м да яе тады так вельмі нават у візуальным плане далучылася Украіна. У Германіі дагэтуль вельмі шмат украінскіх флагаў, і калі пра Берлін казаць, дзе я жыву, таксама з прыватных балконаў, з прыватных вокнаў, як сімвал падтрымкі. А ці ёсць у нямецкіх палітыкаў цяпер нейкі кансэнсус, што рабіць з Беларусю, як весці справы з Беларусю? З 20-го года гэты кансэнсус так і існуе. І нават у тым годзе, калі ў Бундестагу абмяркоўвалася сітуацыя ў Беларусі, то было нават прынята 2 рэзалюцыі, таму што апазіцыйная партыя хрысціянскіх дэмакратаў, яны захацелі зрабіць сваю рэзалюцыю. Яна не вельмі адрозніваецца ад кааліцыйнай урадавай, але
апазіцыя таксама хацела выказаць сваю падтрымку Беларусі, беларускаму народу. Першае пытанне на парадку дня – гэта вызваленне палітзняволеных, падтрымка беларускага дэмакратычнага руху, санкцыі ў дачыненні да рэжыма. Гэта ўсё з 2020 года так і засталося. Ёсць група па стасунках з беларускім дэмакратычным рухам у Бундестагу, некалькі вельмі актыўных дэпутатаў, якія прамаўляюць за Беларусь і сустракаюцца з прадстаўнікамі гэтага беларускага дэмакратычнага руху. Дарэчы, і міністэрка замежных спраў вельмі актыўная, і мне падаецца, нават у іх на нейкім асабістым узроўні добры кантакт адбыўся са Святланай Ціханаўскай. Таксама лічу, што гэта вельмі пазітыўна. Вось вы сказалі пра прыярытэт вызвалення палітвязняў, але якімі метадамі нямецкія палітыкі спрабуюць гэтага дасягнуць? То бок, ці яны лічаць, што санкцыі – гэта адзінае, што можа працаваць, ці ўсё ж такі магчымыя дагэтуль нейкія кантакты з рэжымам Лукашэнкі? І ввогуле, як яны глядзяць на Лукашэнку? Ці яны глядзяць на яго дагэтуль як на нейкага незалежнага адносна палітыка, які мае нейкую магчымасць прымаць незалежныя рашэнні, ці яны глядзяць на яго як на татальную марыянетку Пуціна? Ну, глядзіце, ні ў каго не існуе ніякіх сумневаў, што Беларусь – гэта незалежная дзяржава, а з аднаго боку, з другога боку, што ў 2020 годзе у Беларусі не адбыліся выбары, і што Александр Лукашенко, які называе сябе прэзідэнтам, для нямецкіх палітычных эліт ён не з'яўляецца абраным прэзідэнтам. Таму, калі нейкія вядуцца афіцыйныя кантакты ці перамовы, гэта прадстаўнікі дэмакратычнага руху. І часцей за ўсё гэта Святлана Ціханаўская, як такая яскравая прадстаўніца, афіцыйная прадстаўніца беларускіх дэмакратаў. У экспертных колах ёсць разуменне таго, што і ў 2020 годзе Лукашенко здолеў застацца пры ўладзе толькі з дапамогай Расіі, і што зараз у яго няма шмат магчымасцяў для незалежнай палітыкі. Ці ён далучаецца да вайны ва ўкраіне, ці ён дапамагае Расіі, ці не, што ён цалкам залежны ад таго, што патрэбна Пуціну і што ад яго хоча. Але ці ёсць у нямецкіх палітыкаў некія ідэі дамаўляцца з ім? Хаця б у пытанні вызвалення палітвязняў, напэўна, ён мае нейкія магчымасці, то бок гэтае рашэнне збольшага залежыць ад яго, а не ад Расіі, правильно? Я такого не бачу, такого не чую. Дарэчы, нямецкае пасольства і нямецкае консульства пасла ў Мінску няма, толькі часоў паверны, але немцы тым, што яны захавалі сваё прадстаўніцтва і маюць магчымасці візы выдаваць, і што ёсць нейкі прадстаўнік Германіі, яны гэткім чынам захоўваюць не столькі нейкі канал сувязі з тымі, хто лічыць сёння сябе ўладай у Беларусі, сколькі паказаць прысутнасць для беларускага народа, што беларусаў яны не бросаюць і застаюцца прысутнымі. Ці засталіся моцныя пазіцыі, ці хоць нейкія пазіцыі ў нямецкай палітыцы у тых людзей, якіх часам называюць Путін-ферштея, то бок людзі, якія апраўдваюць дзеянні Пуціна? Не. На маю думку, калі 2,5 года таму гэтыя людзі, магчыма, яшчэ маглі разумець сабе як тыя, хто кажа, што цалкам палітыка за каштоўнасці немагчымая,
Германії трэба ўлічыць свае інтарэсы, свае эканамічныя інтарэсы ў сферы энерганосбітаў і гэтак далей, то зараз гэта ўжо, канешне, не камільфо казаць у нейкай публічнай прасторы пра тое, што не ўсё так адназначна з вайной, якая адбываецца ва ўкраіне. Нямецчына сярод еўрапейскіх краінаў галоўная ў падтрымцы Украіны у цяперашняй вайне, але ці ёсць кансэнсус, якой менавіта павінна быць гэтая падтрымка? Кансэнсус ёсць у тым з таго боку, што вырашае апошняе рашэнне за канцлерам, і ён вырашае, якая гэта будзе падтрымка. А у партыі, нават якія складаюць урадавую кааліцыю і апазіцыя, у іх кожнай сваё ўяўленне. Ёсць тыя, хто настойвае на тым, як партыя зялёных, што формула Шольца пра нямецкага канцлера, пра тое, што Германія гатова дапамагаць Украіне столькі, сколькі трэба, што гэта не пра час, што дапамагаць трэба да перамогі Украіны. Ёсць такой пункт гледжання, і ёсць нам, канешне, партыі, якія кажуць пра тое, што трэба весці перамовы з Расіяй, што трэба спыніць увогуле пастаўкі зброі на Украіну, таму што шлях да міра немагчымы з удзелам. Калі ёсць зброя, то мір немагчымы. Часам канцлера Шольца абвінавачваюць у тым, што пры ўсёй нямецкай дапамозе, якую аказваюць Украіне, ён не хоча насамрэч перамогі Украіны, бо баіцца дэстабілізацыі Расіі, нейкага хаоса ў Расіі. Я чуў гэта, прынамсі, ад літоўскіх палітыкаў. Ці ёсць, на вашу думку, рацыянальнае зерне ў гэтым? Цяжка казаць, але як я гэта бы бачыла, ці тое, што я чытаю ў нямецкіх газетах, справа не ў тым, што ёсць нейкія палітычныя колы ў Германіі, якія не хочуць перамогі Украіны. Пытанне ў тым, што яны не хочуць паразы Расіі, што гэта не ў інтарэсах Германіі, і падтрымка Украіны, але, дарэчы, з усіх заходніх краін Заходняй Еўропы, яна недастатковая для таго, каб Украіна зараз змагла перамагчы Расію. Але чаму менавіта? Расія як важны палітычны партнёр, як буйная краіна, Расія як краіна, якая мае ядзерную зброю, Расія як краіна, дзе у нямецкіх палітыкаў магчымыя нейкія асабістыя фінансавыя, эканамічныя зацікаўленасці. То бок параза Расіі не ў інтарэсах Германіі. Вы ўжо сказалі пра ядзерную зброю. Ці всур'ёз, па-першае, разглядаецца небяспека, што Расія ужыве ядзерную зброю, а па-другое, ці нямецкія палітыкі всур'ёз глядзяць на магчымасць, што Расія нападзе на нейкія краіны НАТО, калі яна будзе паспяховай ва ўкраіне? Як мне падаецца, пагрозы таго, што Расія можа ўварвацца ў нейкую краіну, яна невялікая, яшчэ і таму, што страны Захада пабачылі вельмі добра і наколькі старая зброя ў Расіі, як выглядаюць танкі, што гэта немагчыма параўнаць з той зброі, якая існуе ў краінах НАТО сёння. З аднаго боку. З другога боку, нават псіхалагічна гэта думка ці ўяўленне пра тое, што нейкая невялікая, нават тактычная ядзерная зброя можа даляцець да Варшавы, ці да Берліна, ці да Парыжа, яна працуе.
яна стрымлівае тую дапамогу, нават тую рыторыку, якую мы чуем з еўрапейскіх краін. Тым не менш, прэзідэнт Францыі Эммануэль Макрон рыторыку ўжывае вельмі ваяўнічую, пры тым, што многія кажуць, што якраз Нямецчына дапамагае Украіне больш, чым Францыя, але рыторыка Макрона больш ваяўнічая. Гэта толькі розніца ў рыторыцы паміж Макронам і Шольцам, ці паміж імі ёсць нейкія стратэгічныя разыходжанні у тым, як весці падтрымку Украіны? Я б казала пра тое, што шмат таго, што мы чуем, гэта рыторыка, асабліва калі глядзець на тое, што ў плане візібіліці, у плане нейкіх медыяльных кампаній адбываецца ва Францыі. Тое, што кажа Макрон, я не кажу пра тое, што робіць Францыя, я кажу пра тое, што кажа Макрон, гэта два крокі наперад, адзін крок назад. І, дарэчы, гэта таксама вельмі відавочна, што Германія праігрывае ў нейкіх сваіх камунікацыйных стратэгіях. І гэта датычна не толькі ўкраіны. Шольца вельмі крытыкуюць за тое, што ён не здольны на добрай камунікацыі, нейкі зажаты і не сімпатычны, і цікава глядзець, што у яго прэсавы сакратар поўная супрацьлегласць яму. Гэта вельмі высокі мужчына, заўсёды з нейкімі жартамі і вельмі гаварлівы. Шольц, канешне, не можа працаваць на публіку. І, дарэчы, калі вяртацца да вашага пытання, што Францыя, атрымліваецца, што робіць менш, але уяўленне пра тое, да чаго яны гатовыя і ці больш яны робяць для Украіны. Што ўяўленне гэта вельмі адрозніваецца ад таго, што адбываецца ў Германіі, таму што Германія праігрывае ў першую чаргу ў камунікацыйным плане. Вы ўжо сказалі на пачатку нашай размовы, што немцы пабачылі, наколькі яны залежныя ў плане бяспекі ад Злучаных Штатаў. Ці рыхтуюцца цяпер нямецкія палітыкі да магчымай перамогі Дональда Трампа на выбарах у ЗША ў гэтым годзе? Ведаеце, напэўна, але тое, што зараз на парадку дня стаяць, гэта зараз выбары ў Еўрапарламент і вельмі жорсткія дыскусіі, якія адбываюцца ў публічнай прасторы, і напады нават з ножом на тых, хто развешвае плакаты за розныя партыі. Яшчэ ж няма афіцыйных кандыдатаў у Амерыцы з аднаго боку. Але яны зразумелыя. Ну, яны зразумелыя, але ўсё не так, можа, не так яшчэ канчаткова. І мне здаецца, што ёсць яшчэ надзея, што калі першы раз Трамп быў абраны, што рыторыка, гэта была адна гісторыя, а тая палітыка, якую ён праводзіў, яна была ўсё ж больш адэкватная і зразумелая для еўрапейцаў, чым тое, што ён казаў у прэсе. Вы ўжо сказалі, пра асобу Шольца, што ён не вельмі можа камунікаваць з публікай, не вельмі яркі палітык, магчыма, не можа паказаць, што ён робіць. Але перад Шольцам была фігура вельмі маштабная ў еўрапейскай палітыцы Ангела Меркель, і яе лічылі вельмі сур'ёзнай асобай у еўрапейскай палітыцы, лідарам еўрапейскай палітыкі. Ці гэтая вайна, якая пачалася маштабная вайна ў 22-м годзе, яна памяняла меркаванне нямецкай публікі, нямецкага палітыкума пра спадчыну Ангелы Меркель? І вашу асабістую ацэнку, магчымая? Ведаеце, Ангела Меркель, яна была на еўрапейскім узроўні удалым палітыкам і папулярным палітыкам, але не ў Германіі. Нельга казаць пра тое, што яна заўсёды была вельмі папулярная.
І трэба зазначыць, канешне, што з таго моманту, як яна перастала быць канцлерам, яна ў медыяльным плане яна знікла з радараў зусім. І яна нават не было нават амаль ніякіх каментароў ад яе, як яна ацэньвае сваю палітыку, якую навяла ў дачыненні да Расіі, ці ёсць нешта, пра што яна шкадуе, ці рабіла б інакш. Адзіны каментар быў пра тое, што яна казала, канешне, з сённяшняга пункту гледжання былі б рэчы, якія яна раней зрабіла б інакш, але тое, што яна рабіла тады, былі, на яе думку, найлепшыя шляхі, якія можна было б зрабіць у тым часе. А так, каб казаць пра тое, што некае пераасмысленне ролі Меркель у гісторыі апошняга дзесяцігоддзя, я пра тое не казала. Але мяне заўсёды ўраджвала, што Меркель была не... Можа, таму, што, дарэчы, першая жанчына, канцлерка, праз якую нават гэтае слово упершыню ў Германіі з'явілася, што это жанчына-канцлер. Я нават магу успомніць, напэўна, гадоў 10 таму было, Меркель сустракалася, часопіс Брыгіта зрабіў сустрэчу Меркель з нямецкімі жанчынамі. Была поўная зала, збіралі пытанні з залі, і былі пытанні такія, калі думаеш, усё добра, але не ты, вот мужыкі, яны добрыя канцлеры, а ты вот что-то не дарабляеш. Былі пытанні пра тое, ці лічыць Меркель, што Германія як краіна зараз гатовая, каб яе была канцлерка з дзецьмі. Таму што Меркель, напэўна, жанчына, а дзяцей няма. Пыталіся, ці раіцца яна са сваім мужам па пытаннях палітыкі і эканомікі. Таму што, напэўна, жанчына-канцлер не можа са сваімі дарадцамі, са сваёй камандай працаваць як жанчына, яшчэ, напэўна, павінна і у мужа хіміка, прафесара хіміі, пытаць, што ён думае, што ёй зрабіць з Расіяй. Вось такая гісторыя. І я все ж таки перазадам гэтае пытанне. Я разумею, што, магчыма, недарэчна вам на яго адказваць, але я нагадаю, што Марына Рахлей супрацоўніца нямецкага фонду Маршала, але тут выказвае выключна свае асабістае меркаванне. Так вось, вы асабіста памянялі сваё нейкае стаўленне і ацэнку асобы Меркель як палітыка пасля вайны? Не, я не памяняла. Меркель заўсёды для мяне была вельмі своеасаблівым чалавекам, які можа вельмі доўга чакаць і каб прыняць нейкае рашэнне і слухаць вельмі розныя погляды і ўзвешваць і перад тым, як рабіць нейкі крок, вельмі планаваць яго. Таму, напэўна, яе каментар пра тое, што ўсе тыя рашэнні, якія яна прымала некалі, яны былі заснаваныя на той інфармацыі, на тым аналізе, на тых парадах, якія яна атрымоўвала тады. За некалькі гадоў да маштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну амерыканскі гісторык Тыматі Снайдер рабіў лекцыю ў Нямецчыне, і ён там расказваў пра гісторыю Другой сусветнай вайны і тлумачыў, што Нямецчына дагэтуль не разумее сваю ролю насамрэч у гэтай вайне, бо яна глядзіць выключна на Расію, як на спадкаемцу Савецкага Саюзу, бачыць сваю гістарычную віну перад Расіяй. А насамрэч гэта была каланіяльная вайна, і асноўнай яе мэтай была якраз тэрыторыя Украіны і сучаснай Беларусі, што Беларусь і Украіна пацярпелі значна больш, асабліва прапарцыйна, калі параўноўваць з Расіяй, і што трэба пераасэнсаваць вот гэтую ролю. Ці была гэтая тэма ў нейкіх нямецкіх грамадскіх дыскусіях пасля таго, як пачалася вайна? На маю думку, не.
Але напэўна можа яшчэ таму, што другая сусветная вайна гэта вельмі асобная тэма і для нямецкіх палітыкаў, для нямецкага грамадства. І тое, пра што казаў Снайдер у дачыненні да Ўкраіны, напрыклад, тыя ж польскія гісторыкі таксама будуць казаць у нейкіх лекцыях у Берліне пра тое, што немцы не ведаюць, што трэба пераасэнсаваць нямецкую ролю у гісторыі Польшчы. Таму што адбывалася на польскай тэрыторыі з 39 па 45. Пра гэта таксама, можа, не ўсе нямецкія гісторыкі ведаюць і не вельмі добра ведае нямецкае грамадства. З Украінай, напэўна, тое, што адбылося, гэта што нямецкае грамадства заўважыла гэтую краіну, што яшчэ і пра суцікачоў, канешне, што так шмат украінцаў, што калі зараз нехта размаўляе і мова падобная на рускую, што гэта не ўсе рускія, што украінцы іншыя, і украінцы таксама вартыя і ўвагі, і цікаўнасці, і, не ведаю, часу немцаў. Але ці засталася вось гэтая менавіта гістарычная віна перад Расіяй за вайну, якая вось перанесеная менавіта перад Расіяй? На вашу думку, яна дагэтуль захоўваецца ў нямецкім грамадстве? Конечно. Конечно. І маё апошняе пытанне, ці гатовая Нямецчына больш браць на сябе ролю лідара Еўропы не толькі эканамічнага, але і ваеннага, бо вельмі доўгі час гаварылі пра тое, што вось гэтая якраз гістарычная віна замінае Нямецчыне браць на сябе гэтую ролю. Калі Злучаныя Штаты адмовяцца ад такой моцнай падтрымкі Еўропы, ці гатовая Нямецчына заняць гэтае месца? Не гатова. Я не бачу нават у палітычным плане, што Германія была б гатова да нейкай большай адказнасці. Яшчэ, калі Меркель была пры ўладзе і Меркель прымала вельмі шмат балючых рашэнняў падчас фінансавай крызы ў 2008-2009 годзе, у дачыненні Грэцыі, напрыклад. Нямецкія палітычныя колы не былі гатовы да таго, што з вялікай адказнасцю прыходзіць вельмі і вялікая цікаўнасць, і шмат каментароў, і увага, і тая пільнасць, якой тады Еўропа і ўвесь свет глядзіць на Германію. Калі ў палітычным плане немцы не гатовы, то у ваенным тым больш. Я не бачу зараз, і нават з улікам ўсёй гісторыі, і не пераадолена яна, і нямецкія флагі дагэтуль гэта не тое, што вісіць на дамах звычайных немцаў. Германія дагэтуль не гатова быць еўрапейскім лідарам ці міравым лідарам. Дзякую вам вялікі за гутарку. І я нагадаю, што сёння нашым госцем была супрацоўніца нямецкага фонду Маршала Марына Рахлей. З вами быў Алексей Знаткевич. Гэта падкаст «Куды коціцца свет». Куды коціцца свет?